Дзіцячыя лагеры рыхтуюцца да сезону. Каля 45 тысяч школьнікаў адпачнуць сёлета у аздараўленчых лагерах Віцебскай вобласці. Першымі стартуюць змены ў прышкольных і профільных лагерах, затым у загарадных з кругласутачным знаходжаннем і працоўных. Зараз ва ўсіх ідуць апошнія прыгатаванні да летняга сезону. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун ацаніла гатоўнасць лагера «Энергетык» у Віцебскім раёне. Літаральна праз некалькі дзён пустыя, пакуль тэрыторыі аздараўленчых лагераў напоўняцца дзіцячым гоманам. Зараз усе яны завяршылі падрыхтоўку і прайшлі праз прыёмку спецыяльнай камісіі Цэнтра па аздараўленні. У Віцебскай вобласці сёлета арганізаваць адпачынак плануюць для 45 тысяч школьнікаў у прышкольных, загарадных, профільных і працоўных лагерах. Лагер «Энергетык» груп Віцебскэнерга сёлета пераадоляе мяжу ў паўстагоддзя. Колькі дзяцей тут адпачыла за гэты час, падлічыць складана. Вось і зараз лагер зноў рыхтуецца да лета, да свайго юбілейнага сезону. У двух спальных корпусах яшчэ не выветрыўся пах свежай фарбы. Тэрыторыя чыста прыбраная, без юных спартсменаў пакуль сумуе стадыён. Сёлета на падрыхтоўку «Энергетыка» патрацілі немалыя сродкі. Поўнасцю адрамантавалі корпус для малодшых атрадаў, замянілі вокны ў сталоўцы, набылі новую мэблю. Прадпрыемства само фінансуе ўсе работы. Выкупіць путёўкі сюды спрабуюць нават расійскія турфірмы, аднак адміністрацыя аддае перавагу дзецям сваіх супрацоўнікаў. Первая смена у нас начинается с 10 июня. Продолжительность смены составляет 21 день. Заканчиваются смены 18 августа. У нас оздоровление в основном проходит работников энергосистемы. За смену мы можем принять от 190 детей. Галоўны тэхнічны інспектор працы Юрый Воінаў сёння прыехаў у лагер з чарговай праверкай: бяспека на спортпляцоўках, спраўнасць сантэхнікі, чысціня пляжу. Да прыезду дзяцей усё тут павінна працаваць як гадзіннік. У 70-е гады Юрый сам бегаў па гэтых дарожках яшчэ хлапчуком. Затым у «Энергетыку» адпачывалі яго дзеці, а цяпер інспектор клапоціцца пра бяспеку ўсіх, хто завітае сюды на адпачынак. Администрация прислушивается к моим замечаниям. Например, всегда ежегодно обращаю внимание на безопасность деток в спортгородке их пребывания. Поэтому в обязательном порядке производится подсыпка песком. Конструкции, если где-то есть, прохудились или подварить, или закрасить, это все выполняется. Были такие у меня замечания. И, естественно, обращаю внимание на деревянные конструкции, которые периодически подгнивают, приходят негодность, их заменить нужно. Зараз лагеры в области готовы до сезону процентов на 90, засталіся дробязі. Дарэчы, путёўкі для дзяцей-інвалідаў, дзяцей са шматдзетных сем'яў, а таксама дзяцей непрацуючых інвалідаў і пенсіянераў дапаможа набыць абласны бюджет. Ёсць і іншыя крыніцы фінансавання. В этом году Федерация профсоюзов Беларуси выделила 111 миллионов рублей на оказание материальной помощи членам профсоюза Витебской области для приобретения или удешевления путевок на оздоровление в лагеря с круглосуточным пребыванием детей для многодетных, малообеспеченных и неполных семей. Ахоўваць пустую тэрыторыю лагера мясцоваму вартаўніку Рэксу засталося зусім нядоўга. Пасля 10 чэрвеня пачнуць сваю работу ўсе 29 загарадных аздараўленчых лагераў вобласці. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебскі раён.